Першы псіхалагічны трылер беларускай вытворчасці прадставілі ў Гомелі. На прэзентацыю стужкі пад назвай «Унутры сябе» прыехалі рэжысёр Сергей Талыбаў, прадзюсер Віктар Лапковіч і акцёр Андрэй Карака, які, дарэчы, уражэнец Гомеля. Фільм называюць інтэлектуальнай галаваломкай, якую гледачам прыйдзецца разгадваць разам з героямі. Дзеянні карціны разгортваюцца ў Мінску. Таленавіты фатограф атрымлівае заказ зрабіць здымкі вокнаў аднаго са старых дамоў. Нечаканая фотосесія раптоўна змяняе жыццё маладога чалавека. Сусветная прэм'ера фільма адбылася ў верасні падчас фестывалю кіно краіны СНД і Балтыі «Кіношок». Крытыкі і аўдыторыя добра ўспрынялі стужку. К сожалению, беларускі зритель не избалован любого качества кіно. Да? То есть у нас всегда все очень плохо, у нас всегда все очень как-то вот ниже плинтуса там и так далее, и так далее, и так далее. Я надеюсь, что в будущем эта история поменяется в лучшую сторону, потому что растет огромное количество молодых, талантливых режиссеров, которые уже сейчас заявляют себя на международных фестивалях. И мы в состоянии поменять это отношение к белорусскому кино. Беларускую прэм'еру покажуць у гомельскіх кінатэатрах «Мір» і «Мініон», а таксама ва ўсіх районах в области.